Лукашенко выпусціў яшчэ 15 асуджаных. Сярод іх ёсць і палітвязні. 3 мужчынаў і 5 жанчын. Адна з кабет цяжарная. Вы глядзіце «Аб'ектыў». З вами Юлія Лабанова. Вітаю і сёння ў выданні. За 3 дні амаль траціна выбарнікаў. Паводле ЦВК, яўка на датэрміновым галасаванні ў Беларусі працягвае біць рэкорды. И вся эта процентная явка не что иное, как попытка показать чиновникам в первую очередь, что он восстановил ситуацию в стране. Раней называлі тэрарыстамі, цяпер паціскаюць руку і вязуць падарункі. Я вельмі здзіўлюся, калі Беларусь тут не выступае ў якасці яшчэ аднаго, ведаць, такого шупальца крамлёўскага, каб усталяваць кантакт з новай сірыйскай уладай. Прынёс у школу нож, каб адпомсціць за здзекі. Булінг у навучальных установах. Што рабіць? Идти разговаривать с администрацией школы, поднимать этот вопрос. У Цэнтральную выбарчую камісію паступіла 1500 зваротаў, і яны не звязаныя з парушэннямі падчас выбараў, а датычаць удакладненняў і тлумачэнняў. Пра гэта заявіў старшыня камісіі Ігор Карпенка. Сёння ў Палацы Рэспублікі пачаў працу інфармацыйны цэнтр ЦВК, а чыноўнікі заявілі пра новыя рэкорды яўкі выбарнікаў на галасаванне. Працяг тэмы ў нашым сюжэце. Явка достаточно высокая. Ну, в общем-то, это традиционно. І зноў рэкорд. Паводле Цэнтральнай выбарчай камісіі за 3 дні нібыта прагаласавалі больш за 27% выбарнікаў. Гэта ўтрая больш, чым падчас прэзідэнцкіх выбараў у 2006 і ў 1,5 разу больш за выбары ў 2015. Патрэбныя гэтыя ўсё большыя лічбы перадусім Лукашэнку, мяркуе блогер Артём Шапараў. Вся эта процентная явка не что иное, как попытка показать чиновникам в первую очередь, что он восстановил ситуацию в стране, и он так или иначе может им указывать, может их ставить на место. То есть он позиции свои восстанавливает в кругах чиновничьих, ни больше, ни меньше. Пры гэтым у незалежных крыніцах з'яўляюцца ўсё новыя звесткі пра прымус да датэрміновага галасавання. Так, паводле выдання «Зеркала», у некаторых шпіталях не выпісваюць пацыентаў, каб тыя ў нядзелю прагаласавалі перад выпіскай. А таксама заносяць у спісы для галасавання тых, хто застаецца ў непрытомным стане. Пры гэтым парушаецца Канстытуцыя, адзначае праваабаронца. В статье 65 этого основного закона написано, что избиратель лично решает, участвовать ему в голосовании, либо не участвовать. А если участвовать, то уже за кого голосовать. Рэжым жа гэтых парушэнняў не бачыць. Тэлеграм-канал, звязаны з праўладнай федэрацыяй прафсаюзаў, паведамляў толькі пра спробы сфотаграфаваць запоўненыя бюллетэні. Каких-либо нареканий со стороны наблюдателей национальных, существенных каких-то, либо жалоб со стороны кандидатов, либо наблюдателей пока в ЦИК не поступало. У той жа час высокія чыноўнікі на чале з Качанавай спраўдзілі гатовасць менскай міліцыі рэагаваць на, цытата, «пазаштатныя сітуацыі ў асноўны дзень выбараў». Рэсурсаў, каб забяспечыць парадак, дастаткова, заяўляюць сілавікі. На каго ж разлічаныя гэтыя заявы? В первую очередь Лукашенко это делает для того, чтобы избирательные комиссии фальсифицировали выборы спокойно. Лукашенко таким образом показывает: делайте, что я говорю, я буду вам обеспечивать безопасность. Очевидно, что сейчас выходить на улицы никто не будет. И не потому, что люди за Лукашенко, а потому что это опасно. Ці збіраюцца ўвогуле галасаваць Менчукі, высветлілі корэспандэнты агентства Reuters. Есть традиция уезжать на день рождения и на выборы из страны. Мы уже вчера с мужем проголосовали. Досрочно получается? Да, мы вчера уже. Думать нечего. Все пройдет. Но я не буду предсказывать, сколько процентов. Все знают. Все догадываются, в общем-то. Вот и все. Міжнародныя праваабарончыя арганізацыі заклікаюць рэжым спыніць рэпрэсіі. Amnesty International заяўляе, што ўлады Беларусі праводзяць прэзідэнцкія выбары ў атмасферы татальнага страху. А ў супольнай заяве праваабарончых арганізацый «Ліберэко» і «Вясна» падзеі ў нашай краіне называюцца прапагандысцкім шоу. Ірына Дарафейчук, Белсат. Арганізацыя «Рэпарцёры без межаў» падала на Александру Лукашэнку пазоў у міжнародны крымінальны суд. Прадстаўнікі арганізацыі адзначаюць, што журналістаў у Беларусі сістэматычна пераследуюць за прафесію, а гэта можна лічыць злачынствам супраць чалавечнасці.
У сваёй позве рэпарцёры без межаў зазначаюць, што з жніўня 2020 года у Беларусі зарэгістравана каля 400 адвольных арыштаў журналістаў, а 43 працаўнікі медыяў дагэтуль у месцах пазбаўлення волі. У даклад трапілі і нядаўнія сюжэты па дзяржаўным тэлебачанні з удзелам аўтараў радыё «Свабода» Ігора Лосіка, Андрэя Кузнечыка і Ігора Карнея. Арганізацыя называе гэта вынікам запужвання і жорсткага абыходжання з палізняволенымі журналістамі. Пацвярджэннем рэпрэсіяў рэпарцёры без межаў называюць і выезд з Беларусі прадстаўнікоў усіх незалежных медыяў. За кратамі застаюцца і журналісты Белсату. Ізноў небяспека ў беларускім небе, прынамсі 5 шахедаў заляталі ў Беларусь уначы. Пра гэта паведаміла маніторынгавая група «Беларускі гаён». Паводле інфармацыі групы, расійскія шахеды заляталі ў тым ліку на тэрыторыю палескага запаведніка каля 5 і 6 раніцы. Авіяцыю вайскова-паветраных службаў гэтым разам у неба не падымалі. Залёты расійскіх дронаў на беларускую тэрыторыю адбываюцца амаль штодня. Адзін з найбольш масавых выпадкаў сёлета беларускі гаён фіксаваў 19 студзеня. Тады 12 шахедаў рухаліся па Гомельшчыне ў кірунках Камарына, Лоева, Асарэвічаў і Краснай Буды. Учора тэрарысты, сёння сірыйскія лідары. Менш чым за 2 месяцы Міністэрства замежных справаў Беларусі перакулілася ў сваім стаўленні да сітуацыі са зменай улады ў Сірыі. Цяпер міністр Максім Рыжанкоў нават здзейсніў візіт у Дамаск і сустрэўся з тымі, хто замяніў Башара аль-Асада, шматгадовага партнёра Крамля і Лукашэнкі. Ян Федаровіч працягне тэму. Міністр замежных справаў Максім Рыжанкоў сустрэўся з новым кіраўніком Сірыі Ахмедам Аш-Шара. Як рэпартуе МЗС, абмяркоўвалі міжнародную сітуацыю і рэгіянальныя канфлікты. Сапраўды ім атрымалася усталяваць гэты кантакт. І нягледзячы на тое, што Лукашэнкаўская Беларусь усю гісторыю увесь час была хаўруснікам Асада, цяпер мы бачым, што яны паціскаюць рукі і з новай сірыйскай улады. Гэта, безумоўна, дыпламатычны поспех. Рыжанкоў, цытата, уручыў сірыйскаму лідару сімвалічныя сертыфікаты на 50 аўтобусаў МАЗ, перададзеных удар сірыйскаму народу ад прэзідэнта і народу Беларусі. Цягам найбліжэйшых 3 месяцаў іх вырабяць і адправяць у Сірыю. Гэта плата за магчымасць візіту. Вось логічна, пагадзіцеся. Так, вы нас запрашаеце, мы вам за гэта падорам спадзявання на аўтобусы. Зімбабве, падаецца, кожны год гэтую тэму ўздымаеш. О, нам пойдуць аўтобусы МАЗ. Потым раз глядзіш на аўтобусны парк той жа зімбабвійскай ведучай транспартнай кампаніі, а там адні кітайскія аўтобусы, залаты дракон. Яшчэ на пачатку снежня МЗС называў цяперашняе кіраўніцтва Сірыі тэрарыстамі. Выказваем падтрыманне прэзідэнту Сірыйскай арабскай рэспублікі Башару Асаду, ураду і народу брацкай Сірыі ў сувязі з атакамі тэрарыстычных фармаванняў у правінцыях Алепо і Хама. Лукашенко таксама выказваўся пра сваё сяброўства з былым кіраўніком Сірыі Башарам Асадам ды ганіў сірыйскую апазіцыю. Профинансировали, оружие дали вот этим незаконным формированием, так называемая оппозиция. Пришли разные колонны, кто-то кого-то повесил, кто-то кого-то убил, все это продолжается. Кто-то пытается цивильным показаться, что мы, мол, не боевики, смотрите, мы в гражданской одежде уже ходим. Цяпер жа лукашэнкаўскі рэжым намацвае кантакты з новым кіраўніцтвам Сірыі. Я вельмі здзіўлюся, калі Беларусь тут не выступае ў якасці яшчэ аднаго, ведаеце, такога шупальца крамлёўскага, каб усталяваць кантакт з новай сірыйскай уладай, таму што Беларусі ад Сірыі шмат не трэба, а расейцам ад Сірыі трэба вельмі шмат. Расійскія ваенныя базы, ваенныя аб'екты, якія там ёсць, расейцы зацікаўлены ў іх захаванні альбо ў іхным нейкім падтрыманні. Пры гэтым Лукашенко днямі казаў, што гэта менавіта афіцыйны Дамаск выйшаў на Менск. Ну что тут скрывать? Сирия нам предлагает сотрудничество, просит, чтобы наши должностные лица приехали переговорить, определиться. Прийшов новий наратив о такую риторику, що білоруського керівника, що російського. Гэта
наратыў пра запатрабаванасць на міжнароднай арэне. Но мы ж памятаем, так, вось гэтыя заявы, што ой, тут мяне клічуць у Кітай, не магу адмовіцца, ой, мы тут гэта нас клічуць у Пхеньян, Паўночную Карэю, таксама трэба ж ехаць. Што праўда, ні ў Пекін, ні ў Пхеньян Лукашенка не трапіў, хоць гучна анансаваў візіт у Кітай, які меўся адбыцца яшчэ да выбараў 26 студзеня. Ян Федарович, Белсат. Яшчэ больш інфармацыі ў нашым тэлеграм-канале. Каб яго наведаць, наведзіце камеру тэлефона на QR-код на вашым экране і перайдзіце па спасылцы. Дбайце пра сваю бяспеку. Калі ж вы не ў Беларусі, падпісвайцеся на канал і заставайцеся ў курсе актуальных навінаў. Таксама чытайце нашу інтэрнэт-старонку belsat.eu. Пры той жа умове бяспека перадусім. Дзякую, што вы з намі. Россия ўначы атакавала украінскія гарады ударнымі беспілотнікамі. З 58 дронаў амаль палову знішчыла паветраная абарона, іншыя беспілотнікі лакацыйна страчаныя. Не абышлося без ахвяраў і руйнаванняў. Вядома пра 3 загінулых на Кіеўшчыне. Адна асоба ў Фастаўскім раёне і сямейная пара ў Браварах, што побач са сталіцай. Больш навінаў замежжа ў нашым аглядзе ад Алеся Залеўскага. У выніку абмену ударамі між краінамі гэтай ноччу з расійскага боку вядома аб траплянні украінскіх дронаў у нафтаперапрацоўчы завод і цеплаэлектрастанцыю пад Разанню. Адчувальным для ваеннай эканомікі Расіі мог аказацца і удар па заводзе мікраэлектронікі «Кремній-Эль», што пад Бранскам. У выніку прадпрыемства спыніла працу. Былі закрытыя ўначы і 3 міжнародныя аэрапорты вакол Масквы. Паводле мясцовых уладаў ім удалося адбіць атаку 121 украінскага дрона ў 13 рэгіёнах. Гэта самы маштабны налёт ад пачатку года. Тым часам новы прэзідэнт ЗША Дональд Трамп працягвае публічна абяцаць, што спыніць вайну паміж Расіяй і Украінай. З аднаго боку, на форуме ў Давосе палітык прыгразіў Маскве абрынаннем коштаў на нафту ў свеце, ніжэй за $40 за барэль. Паводле Трампа, расійская эканоміка не вытрымае такога ўдару. З іншага боку, у інтэрв'ю каналу Fox News палітык скрытыкаваў Владзіміра Зеленскага за тое, што ён наважыўся на вайну з заведама мацнейшай у вайсковым плане краінай. Цяпер міжнародная супольнасць у чаканні тэлефоннай размовы паміж Трампам і Пуціным. Паводле новай адміністрацыі яна мае адбыцца самым бліжэйшым часам. У самих Злучаных Штатах з нагоды дэкрэта Дональда Трампа, які забараняе атрымліваць амерыканскае грамадзянства народжаным у ЗША дзецям нелегальных мігрантаў, суд у Мэриланд прыняў позву адразу ад 5 цяжарных жанчын і 2 няўрадавых арганізацыяў супраць Белага дому. Учора суд у Сіэтлі прыпыніў дзейнасць дэкрэту як неканстытуцыйнага. Затое на поўніцу запрацавала новая палітыка адносна масавых дэпартацыяў мігрантаў. Толькі учора прымусова на радзіну былі вернутыя сотні мексіканцаў. Амерыканскі кангрэс таксама адправіў на подпіс Трампу новы закон Лейкена-Рейлі. Ён накіраваны на барацьбу са злачынствамі, якія ўчынілі мігранты, і мае пашырыць паўнамоцтвы праваахоўных службаў. Яшчэ адна краіна ўслед за ЗША рыхтуецца да выхаду з сусветнай арганізацыі здароўя і парыжскага кліматычнага пагаднення. Прэзідэнт Аргентыны Хавьер Мілей выступіў з рэзкай крытыкай экалагічнага актывізму на Давоскім форуме. Цяпер урад разважае, як выйсці з міжнародных дамоўленасцяў без зменаў у Канстытуцыі, сцвярджаюць мясцовыя медыі. Буэнос-Айрэс разлічвае на стратэгічную, эканамічную і палітычную супрацу з Белым домам. Дональд Трамп анансаваў выхад з кліматычных пагадненняў ІСАС у першы дзень свайго кіравання. Адна з кавярняў Норычу у Вялікай Брытаніі абвясціла вайну піцы па-гавайску. Мы катэгарычна супраць ананасаў у піцы, гэта зусім сюды не пасуе. Каб адахвоціць кліентаў ад папулярнай у свеце стравы, кавярня паставіла ў меню цану на такую піцу 100 фунтаў. Паводле шэф-кухара яны захоўваюць кансерваваныя ананасы ў рэстаране на выпадак, калі хтосьці ўсё ж іх замовіць, але пакуль такіх кліентаў не знайшлося. Алесь Залеўскі, Белсат. Владимир Путин заявил про готовность сустрэцца с Дональдом Трампом. Цитата. «Поговорить спокойно про все напрамки, цікавыя як для США, так и для России». При гэтым гаспадар Крамля распавёў про некалі прагматычныя и адначасова даверчыя стасункі с Трампом. Изменяем тему. Гістарычны момант для дэмакратычнай Беларусі. Сенат Польшчы прызнаў каардынацыйную раду беларускім парламентам у выгнанні і задэклараваў гатовасць супрацы з ёю.
Якое гэта мае значэнне для беларусаў і прасоўванне беларускай дэмакратыі, распавёў сябра каардынацыйнай рады Павел Латушка. Сёння уже пасля гэтага дэпутаты лукашэнкаўскія не войдуць у польскі парламент. Без нас яны не змогуць наладзіць адносін з польскім парламентам. Гэта узмацняе наш уплыў. І наступнае. На наступным тыдні мы плануем прыняць удзел у пасяджэнні ўпершыню як дэлегацыя афіцыйнай каардынацыйнай рады у паседжанні парламенцкай асамблеі Савета Еўропы. І нас запрасілі туды таксама як афіцыйную дэлегацыю каардынацыйнай рады. Гэта ўжо прызнанне на ўзроўні міжпарламенцкім, міжнародным, адной з самых уплывовых арганізацый. Мы ствараем праблемы для Лукашэнкі, мы забіраем яго суб'ектнасць за мяжой, а гэты орган нам спатрэбіцца у той момант, каардынацыйная рада, калі будзе адбывацца транзіт улады ў Беларусі. Рагачоўскія школьніцы цынічна збілі 11-гадовага хлопчыка. А ў Гомелі падлетак узяў у школу нож, каб разабрацца з крыўдзіцелямі, паведамілі днямі незалежныя медыі. Булінг, так называюць з'яву, калі з асобай здзекуюцца ў калектыве. Пра маштаб гэтай з'явы ў беларускіх навучальных установах і як з ёй змагацца, распавядзе Валентин Васіленка. Гомельскі падлетак прынёс у школу нож, каб адпомсціць аднакласнікам, якія з яго здзекаваліся. Інцыдэнт адбыўся яшчэ ў 2021 годзе, піша выданне «Наша Ніва». Але інфармацыя пра яго з'явілася толькі цяпер. Пра булінг або здзекі і цкаванне у беларускіх навучальных установах паведамляюць і сілавікі. Выпадкі булінгу набываюць розгалас, калі ў інтэрнэт трапляе відэа. Што гэта, выняткі або звычайная з'ява? Паводле ЮНІСЕФ, 7 гадоў таму з булінгам сутыкаўся кожны другі беларускі школьнік. Свяжэйшых лічбаў у адкрытым доступе мы не знайшлі. Згодна з апытаннем у соцсетках Белсату, школьнае цкаванне знаёмае больш як 70% нашых гледачоў і чытачоў. Они меня называли там мясокомбинат. Из-за того, что я была кучерявая, они меня называли пудель. Да, они постоянно там меня что-то ударят и убегут, чтобы я за ними бегу. Гэткае цкаванне праз сваю знешнасць Наталья цярпела з 5 класу. На здзекі з аднакласнікаў падлеткаў часта падбівае жаданне самасцвердзіцца, кажа псіхолог Ганна Матуляк. Пэўную ролю адыгрывае і асяроддзе. Гэтак нездаровую эмацыйную атмасферу і гвалт ва ўласнай сям'і дзіця пераносіць на стасункі з аднакласнікамі. Если я переживаю это, пережил, да, или это происходит систематически, я не могу ответить обидчику, но зачастую родителю, конечно же, да, потому что он сильнее, авторитетнее. Тогда я становлюсь на это место и отыгрываю эту роль, эти чувства с более слабым. Часто бацькі і настаўнікі не надаюць належнай увагі праблеме. І дзеці або цярпяць булінг, або змагаюцца ўласнымі сіламі. Гэтак Наталья, аднойчы не стрываўшы публічнай знявагі, сурова абышлася з адной са сваіх крыўдзіцелек. Беру его так, как называется, за шиворот, ударяю ее вот так вот головой об стену и говорю: еще раз, и я разобью тебе ебало. И после этого все, это тоже прекратилось. Мне кажется, в рамках нашей системы образования можно только отвечать силой на силу. Да, к сожалению. Вот только так это и прекратится. У іншых выпадках зацкаваныя падлеткі нават спрабуюць учыніць самагубства або разабрацца з крыўдзіцелямі раз і назаўсёды, як той хлопец з Гомеля. Тады трагедыі ўдалося ўнікнуць. На зацкаванага заводзілі крымінальную справу, якую потым закрылі. Не знайшлі сапраўднага матыву на забойства. А вось ягоныя крыўдзіцелі выйшлі сухімі з вады. У беларускім заканадаўстве няма паняцця булінг. Другой вопрос, в чем выражаются действия во время травли. Если это какие-то физические повреждения, то, естественно, предусмотрена ответственность в уголовном законодательстве и законодательстве об административных правонарушениях в зависимости от деяния и наступивших последствий. Кроме того, предусмотрена ответственность административная за оскорбление. Але чаму падобныя выпадкі не перадухіляюць на ўзроўні навучальнай установы? Чаму настаўнікі часто игноруюць праблему? Это должны быть зарплаты, да, у преподавателей, во-первых, выше, ну, чтобы они как-то включались в работу. Потому что, понятно, когда ты работаешь за 600 рублей, хрен, а не очень ты хочешь работать на эту работу ходить, а тут еще будешь думать, что кто-то кого-то там не булил. У першую чаргу падтрыманне дзіцяці, якога цкуюць, маюць выказаць бацькі, мяркуе псіхолог Ганна Матуляк. Вучыся сам вырашаць свае праблемы або не звяртай увагі паводле яе дрэнныя парады. Нужно говорить с ребенком, нужно дать ему понять, что вы в любом случае на его стороне. Идти разговаривать с администрацией школы, поднимать этот вопрос, да, и, конечно, самый такой
если эта ситуация не решается, то менять учебное заведение. На дзяржаўным узроўні прыклад эфектыўнага змагання з булінгам дэманструе Фінляндыя. Там школьнікаў вучаць не патураць агрэсарам і не смяяцца з ахвяры. Без гледачоў крыўдзіцель губляе да яе цікавасць. У выніку булінг, паводле сацыялагічных апытанняў, знік з 80% фінскіх школаў. Валентин Василенко, Белсат. Пачаў працу другі энергаблок беларускай атамнай электрастанцыі «Остраўцы». Ён прастойваў 1,5 месяца праз, цытата, «спрацоўванне аднаго з датчыкаў». Цяпер, паведамляе тэлеграм-канал БелАЭС, на энергаблоку прадыягнаставалі ўсе датчыкі. Паводле інфармацыі парталу «Люстэрка», у снежні адначасова не працавалі абодва энергаблокі. Адзін быў на планавым рамонце, а другі адключаны праз аварыю. Гэта адбылося 4 снежня, але афіцыйна Мінэнерга прызнала праблему толькі праз 2 тыдні. Агулам станцыя не працавала 50 дзён. З моманту запуску першага энергаблоку ў 2020 годзе і другога энергаблоку ў 2023 станцыя больш прастаівае, чым працуе. Ремонт першага энергаблоку праводзілі ў 2022 і 2023 годах. Ён заняў больш часу, чым планавалася. Другі энергаблок таксама быў на рамонце ў 2024 годзе. Пры ўсіх праблемах з Астравецкай АЭС Александр Лукашенко разважае пра будаўніцтва ў Беларусі другой атамнай электрастанцыі. Спадарства, праз імгненне кароткі агляд найважнейшых тэмаў паводле версіі інтэрнэт-рэдакцыі Белсату. Вашай увазе Белсат онлайн. Узровень занятасці насельніцтва ў эканоміцы Беларусі перавысіў 66,5%. Такія звесткі за 4-й квартал сёлета апублікаваў Белстат. Гэты паказнік адлюстроўвае суадносіны колькасці працаўладкаваных да колькасці насельніцтва ад 15 да 74 гадоў. Ці назваць гэты паказнік добрым? Нашыя калегі з Белсат.eu запыталіся ў эканамісткі Настасі Лузгіной. Экспертка адзначыла, што калі разглядаць суадносіны з колькасцю працаздольных, то занятасць перавышае 80%. Настасья Лузгіна канстатавала. Узровень занятасці не нізкі, можна сказаць, што высокі. Гэта пацвярджаецца ўзроўнем беспрацоўя ў межах 3%. А вось у Міністэрстве ўнутраных справаў паведамілі, што летась у Беларусь прыехалі 33 тысячы працоўных мігрантаў. Гэта ў 2,5 разу больш, як пазалетась. Амаль палова з працоўных мігрантаў у нашу краіну грамадзяне Туркменістану. З 2020 года ў Беларусі смяротнасць удвая перавышае нараджальнасць. Публічна ўлады пра гэта не кажуць, аднак да такой высновы прыйшлі кіберпартызаны на падставе здабытай засакрэчанай статыстыкі выплатаў на цяжарнасць і роды. Чаму ў Беларусі больш паміраюць, чым нараджаюцца, распавёў доктар Станіслаў Салавей. Артыкул можна прачытаць на інтэрнэт-старонцы Белсату. Паводле Станіслава Салаўя, у сітуацыі з нараджальнасцю ў Беларусі вінаваты не толькі Лукашенко. А сярод іншага такія праблемы беларускага грамадства, як хатні гвалт. На самой справе ад беларусаў залежыць адсоткаў 70. Ніхто іх гвалтам не прымушае спажываць алкаголь ці паліць, не займацца спортам. Такім чынам, эксперт нагадаў, што ў сучасным свеце клапаціцца заклікаюць не пра колькасць, а пра якасць жыцця людзей. Падрабязней чытайце на Белсат.eu. У швейцарскім Давосе завяршыўся сусветны эканамічны форум. 3-й год запар сярод удзельнікаў мерапрыемства была Святлана Ціханаўская. Нашыя калегі з Белсат.eu сабралі дэталі пра яе ўдзел у канферэнцыі. У Давосе Святлана Ціханаўская прадставіла бачанне таго, як Беларусь будзе аднаўляцца пасля дыктатуры і рухацца да эканамічнага адраджэння. Таксама дэмакратычная лідарка сустрэлася з шэрагам замежных палітыкаў, у прыватнасці з міністркай замежных справаў Фінляндыі Элінай Вальтанен, якая цяпер старшынюе ў АБСЕ. Са Святланай Ціханаўскай яны абмеркавалі запуск маскоўскага механізму ў межах арганізацыі для расследавання рэпрэсіяў, фальсіфікацыі выбараў і прыцягнення Лукашэнкі да адказнасці. Падчас форуму ў Святланы Ціханаўскай былі і іншыя сустрэчы. Гэтак заснавальніку Вікіпедыі Джиммі Уэлзу яна перадала шэраг прапановаў ад беларускай вікі-супольнасці. Больш падрабязнасцяў знойдзеце на Белсат.eu. Таксама нашыя калегі з Белсат.eu паразмаўлялі з беларускай Тацянай Рысковай, якую летась разам з сям'ёю гвалтоўна выселілі з дома пад Варшавай.
Гэтак пастанавіла гаспадыня жытла. У дапамогу яна падлучыла фірму так званых эксмітараў, тых, хто займаецца прымусовым высяленнем. У размове з журналістамі беларусы распавялі, на якім этапе сітуацыя цяпер. Сёлета ў студзені пракуратура распачала расследаванне паводле справы падробкі дамовы найму і подпісу на ёй. Цяпер жа Тацяна з іншымі пацярпелымі ад фірмы «Эксмітр» рыхтуюць калектыўны пазоў. Беларуска, як і ейныя юрысты, упэўненыя, што гэтая фірма распальвае міжнацыянальную варожасць і ксенафобскія настроі ў польскім грамадстве. У гутарцы з журналістам Тацяна паведаміла. У каментарах пад іхнымі відэамі пішуць, што нас, беларусаў, украінцаў, трэба выгнаць з Польшы, нагадаць нам Валынь. Яны не разбіраюцца, хто ёсць хто. Юрыст кажа, што ўласнік каналу мусіў прыбраць такія ксенафобскія выказванні, што ён не меў права дапусціць, каб яны распаўсюджваліся. У судзе я пастаўлю гэта ў главу кута і буду патрабаваць рэабілітацыі свайго імя і наогул беларусаў, украінцаў і уцекачоў. Падрабязней пра сітуацыю, у якой апынулася Тацяна ды ейная сям'я, а таксама пра падобную гісторыю беларускі Ірыны, чытайце на belsat.eu. Не вытрымаў ціску аднакласнікаў і прынёс на урокі нож. Гэты выпадак у адной з гомельскіх школаў выклікаў рэзананс ва ўсёй краіне. Ці можна выкараніць або перадухіліць скаванне дзяцей у школе? Што ў гэтым залежыць ад адміністрацыі школы, а што ад бацькоў? Экспертная думка ў гэтых пытаннях у праграме «Белсат Зум». Глядзіце ўжо праз імгненне. Я ж развітваюся са спадарствам і зычу ўсяго добрага.